Кніга прарока Езекіля, раздзел 8. І сталася, што 6-го года 5-го дня 6-го месяца сидзеў я ў сваім доме, і старэйшыны Юды сидзелі перада мной, і супачыла там на мне рука Господа Бога. І ўбачыў я, і вось была там істота, падобная выглядам да чалавека. Ад таго, што выглядала падобным на яго сцёгны, унізе быў агонь, а ўгару ад таго, што выглядала падобным на сцёгны, было штосьці, што нагадвала бляск злітка золата са срэбрам. Выцягнуў ён штосьці, быццам руку, і схапіў мяне за валасы на галаве маёй, і дух падняў мяне ўгару між зямлёй і небам, і ў Божых бачаннях завёў у Іерусалім у прысенак брамы ўнутранай, размешчанай на паўночным баку, там, дзе знаходзіўся ідал зайздрасці. І вось была там слава Бога Ізраэля, такая, як у бачанні, што я бачыў на полі. І сказаў ён мне: «Сын чалавечы, падымі свае вочы на поўнач». І падняў я вочы свае на поўнач, і вось на поўнач ад брамы ахвярніка знаходзіўся ля ўваходу той ідал зайздрасці. І сказаў ён мне: «Сын чалавечы, ці бачыш, што яны робяць? Страшныя агіднасці, якія робяць тут дом Ізраэля, каб мяне змусіць аддаліцца ад маёй святыні. І калі лепш прыгледзішся, убачыш агіднасці яшчэ горшыя». І завёў мяне да ўваходу на панадворак, і я прыгледзеўся. І вось там была адна дзірка ў муры. І сказаў ён мне: «Сын чалавечы, прабі мур гэты». І калі я прабіў мур, з'явіўся адзін праход. І ён сказаў мне: «Увайдзі і паглядзі на тыя найгоршыя агіднасці, якія яны тут робяць». І я ўвайшоў і паглядзеў, і вось усякія выявы звяроў зямных і брыдкіх істот, ды ўсе ідалы дому Ізраэля былі намаляваныя ўсюды кругом на сцяне. І 70 мужоў пасярод старэйшын дому Ізраэля стаялі між імі, і Язанія, сын Сафана, стаяў. Стаялі яны перад малюнкамі, і ў руцэ ў кожнага была свая кадзельніца, і пах ад курэння узносіўся да воблакаў. І сказаў ён мне: «Ці бачыш, сын чалавечы, што робіць патаемна кожны са старэйшын дому Ізраэля ў сваім спальным пакоі? Яны бо кажуць: Господ нас не бачыць, Господ пакінуў нашу зямлю». І сказаў ён мне: «Убачыш яшчэ горшыя агіднасці, якія яны робяць». І завёў ён мяне ў прысенак брамы святыні Господа, які знаходзіўся на паўночным баку. І вось сядзелі там жанчыны і плакалі па тамузе. І сказаў ён мне: «Ці бачыш, сын чалавечы? Убачыш агіднасці яшчэ горшыя за гэтыя». І завёў ён мяне на ўнутраны панадворак дома Господа, і вось ля ўваходу ў святыню Господа, між уваходам і ахвярнікам, знаходзілася каля 25 мужчын, павернутых спіной да святыні Господа, і тварамі на ўсход, і яны пакланяліся ўсходу сонца. І сказаў ён мне: «Ці бачыш, сын чалавечы, гэта? Ці не досыць дому Юды чыніць гэтыя агіднасці, якія яны тут робяць? Напаўняюць бо яны зямлю гэтую злачыннасцю, і зноў мяне зневажаюць, і вось падносяць яны галінку да свайго носа. Такім чынам, і я буду дзейнічаць у абурэнні. Вока маё не пашкадуе і не злітуюся, і калі будуць прызываць мяне з крыкам, я іх не выслухаю».